Добрага ранку, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А Кася, як заўсёды, спазняецца. Мусіць, ніяк сукенку выбраць не можа. Апа, а вось і я. І ўжо выбрала. Кася? Усім салют, што, падабаецца? Ну трэба ж, цябе не пазнаць. Ты чаму так прыбралася? Бо сёння, хлопчыкі, я буду вашай прынцэсай, а вы маімі рыцарамі, якія мяне абараняюць. Ад каго? Ну, вядома, ад цмока. Уявіце, я сяджу ў замку, і тут прылятае крыважэрны цмок. 3 галавы, спашчу агонь, хапае мяне, а я такая: смелыя рыцары, ратуйце! І вы такія у латах, на конях, тык-тык-тык-тык-тык, мячамі, вжик, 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 бах, бабах! Адолелі цмока, і я такая ўся стомленая падыходжу да вас і дару сваю кветачку. Вось гэтую, бачыце? Ага. Мы, значыцца, крыважэрнага трохгаловага цмока бабах. Ага. А ты чаго стомленая? Ну, бо я знервавалася ўся, стрэс у мяне. І за наше геройства ты, значыць, кветачку. Правильно. А што? У казках звычайна так і бывае. Вось і ідзі ў сваю казку, шукай там сабе рыцараў. Ах, Чакай, вы так! Так. Дзе твоя высакароднасць? Дзе рыцарства? Згарэлі ў пашчы цмока. Ну спыніцесь на хвіліначку, кажу. Што? Лесік, ну чаго ты на Касю напаў? Яна ж проста нам новую гульню прапануе. Так, але болей не хачу з Лесікам гуляць. Усё, ты не мой рыцар. Ну і калі ласка, бо я за справядлівасць. Ну чаму рыцарам дастаецца самая цяжкая праца, а галоўнымі гераінямі ўсё роўна лічацца прынцэсы? Можа, ты сам хочаш прынцэсай быць? Яшчэ чаго? Просто я не хачу біцца з ніякімі цмокамі. А што ты хочаш? Ну, напрыклад, жыць у замку, як і належыць рыцарам, ахоўваць яго ад ворагаў. А я? І ты жыві сабе. Будзеш гаспадарку весці, прыбіраць там, ежу гатаваць. Прынцэса? Ежу? Ну ты прыдумаў. Я буду кветкі паліваць. Наконт замка добрая ідэя. Лесік, які б ты выбраў? Мне болей за ўсё мірскі падабаецца. О, а што за замак такі? Чаму не ведаю? А я магу расказаць і нават паказаць. Толькі мне трэба крыху падрыхтавацца. Падчас мульціка паспееш? Паспею. Ну так ідзі ўжо, ідзі, рыхтуйся ўжо. Іду, не крычы. Ха, прынцэса. Эй. Цішэй. Цішэй, цішэй, не сварыцеся зноў. Чакаем Лесіка і глядзім працяг казкі «Аліса ў зазеркаллі». Ну і дзе гэты наш рыцар? Я тут. Падрыхтаваўся? Так, сёе-то і узгадаў. І гатовы расказваць пра мірскі замак. Ну дык не цягні, мы ўжо зачакаліся. Слухайце. Мірскі замак быў збудаваны князем Ілінічам яшчэ 500 гадоў таму. Гэта значыць, што яго можна назваць старажытным? Вядома. Ого, які магутны, амаль як крэпасць. У тыя часы вяліся шматлікія войны, і мірскі замак сапраўды быў крэпасцю, дзе маглі схавацца усе жыхары горада. Ён быў добра прыстасаваны да абароны, калі раптам нападалі ворагі. Так, паглядзіце, якія моцныя сцены. І высокія вежы. І кожная аформленая па-свойму, што надае будынку непаўторны выгляд. Пазней мірскі замак перайшоў да князёў Радзівілаў, якія загадалі ўзвясці ў ім палац, а вакол сцен зрабіць земляныя валы, аточаныя вадзянымі равамі, а побач штучнае возера і прыгожы сад. Ой, як жа прыемна прагуляцца там. Хараство неверагоднае. Лесік, а мірскі замак быў заўсёды такім, як зараз? Вядома, ён мяняўся. А падчас апошніх войнаў, што прайшлі на нашых землях, быў моцна разбураны. Але яго аднавілі, і зараз ён лепей, чым раней. І радуе нас сваёй прыгажосцю і веліччу. Так, нездарма гэты помнік беларускага дойлідства ўнесены ў спіс сусветных каштоўнасцяў. Ой, нездарма. Усё, я хачу там жыць. Ён мне цудоўна падыходзіць. Пытанне, Кася, ў іншым. У чым?
Ці падыходзіш яму ты. Ой-ой-ой, як Сябры, смешно! мультик починається. Где? А вось же, глядите. Лесик, а ты какие-нибудь легенды про Мирский замок ведаешь? Вядома, і не одну. Дык расскажи, хутчэй. Ну, напрыклад, што ў цёмныя ночы на сценах замка можна ўбачыць белы прывід дзяўчыны. Про привидов у кожным замку рассказывают. Мы проверяли, коли у Нясвіжскім были. Усё гэта казки. Можа і так. А яшчэ што цікавага ў мірскім замку ёсць? Кажуць, недзе пад ім ёсць рэшткі падземнага ходу, які злучаў мірскі і нясвіжскі замкі. І быў ён такім шырокім, што лёгка змяшчаў карету, запрэжаную тройкай коней. Ага, и по гэтым туннелі привиды Нясвіжа і Міра ездили одна до одной у гости. А яшчэ ў адной са сцен мірскага замка ёсць чароўны камень. Яго называюць галавой быка. А, чаму так смешно? Бо формай вельмі падобны. І чаму чароўны? Лічыцца, што гэты камень трымае ўвесь замак. І калі яго дастаць са сцяны, увесь будынак разбурыцца. Правда? А вось гэтага ніхто не рызыкнуў праверыць. Раптам насамрэч так здарыцца. Сапраўды, лепей не чапаць гэтую галаву, бо дзе мы з табой, Лесик, тады жыць будзем. А ты ўсё пра сваё. Ды жартую я, але памараць жа можна? Можна. А зараз давайте мультик глядзець. Давайте. А зараз прапаную пагуляць. Давайте. У мяне якраз ёсць некалькі інтэлектуальных гульняў на прымеце. О, ну, Лесик, мы и так уже раніцу на месцы сядзелі. Так, Лесик, расказ пра мірскі замак быў вельмі цікавы, але мы амаль не рухаліся. Ну, поглядзі, якія слабенькія у мяне лапкі сталі. О, бачыш? І што рабіць? Трэба пагуляць у якую-нибудь рухавую гульню. Во-во, каб можна было пабегаць, паскакаць. А ў твои інтэлектуальныя гульні потым пагуляем. Дамовіліся. Тады ў што гуляем зараз? Ну, хочацца ў нешта новенькае. Ілля, выручай. Я ведаю, у цябе шмат цікавых прапаноў. Сёння мы будзем развучваць гульню «Разиначки». Кто не ведает, знакомьтесь с правилами. Доброе утро всем! Это рубрика для тех, кто готов играть в любое время дня и ночи, для детей. Мы пытаемся каждый день ваших каникул сделать веселым и незабываемым. Тем, кто внимательно нас смотрит, всегда есть чем заняться во дворе, потому что только мы учим самым интересным дворовым играм. И сегодня у нас по плану любимая игра наших мам – резиночки! Нам понадобится кусок резинки длиной около 2-3 метров, концы которой связаны между собой. И, конечно же, сами игроки. Лучше 3 или 4 человека. Двое игроков, их еще называют столбиками, цепляют резинку за ноги и расходятся на такое расстояние, чтобы она была хорошо натянута. Теперь самое сложное. Слушайте внимательно. В этой игре есть несколько уровней сложности. Первый и самый легкий, когда резинка натянута на столбике по щиколотку. Второй посложнее, по колено. Третий, когда резинка закрепляется на бедрах наших столбиков. А сейчас прилипните к экранам, потому что мы будем показывать самое главное – комбинации, которые нужно будет запомнить и поочередно выполнить, без остановок на каждой высоте. Итак, комбинация первая. Игрок стоит справа или слева от натянутой резинки. Ноги вместе. Обеими ногами нужно запрыгнуть внутрь и тут же вернуться на прежнее место. Вторая комбинация чуть сложнее, исходная позиция та же. Также прыгаем вовнутрь, но добавляем один прыжок, во время которого игрок должен одновременно наступить на обе резинки и только после этого выпрыгнуть. Третья комбинация выглядит так. Делаем по 2 прыжка вокруг одной и второй резинки и выпрыгиваем на сторону, на которой закончили. Четвертая комбинация напоминает бантик, и это проще показать, чем рассказать. Так что смотрите внимательно и запоминайте. А теперь, как и положено, подряд все 4 комбинации. Кто осмелится? Я! Пожалуйста.
Полина. Для первого раза очень неплохо. Если игрок без ошибок отпрыгал первый уровень, он переходит на второй. А если состратился, меняется местами со столбиком. На самом деле, комбинаций в резинках гораздо больше, но у нас просто не хватит времени рассказать про все. Вы можете попросить ваших мам, чтобы они припомнили вам эти комбинации. Или Даже придумать комбинации сами. хотя на первое время вам и этих 4 комбинаций достаточно. Ну что, ищите резинку. Пока! Классно! Мне вельмі сподобалося. И мне. Пойдем спробовать. Пойдем, только с глядачами развітаємося. Бывайте, сябры. И вы не сидите дома. Айда у двор гулять. До побачення, дівчинки і хлопчики. Зустрінемося, як завсяди, зранку.